У апошнія часы людзі пабачаць на зямлі шмат розных знакаў, як кажа Біблія. І гэтыя знакі будуць адбывацца ў выглядзе гістарычных падзеяў. І сёння пагаворым пра маўчанне цэркваў, пра антыхрыста і пра тое, як не згубіць годнасць любві. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок. І як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. І не баімся таксама задаваць сабе цяжкія пытанні і разам на іх шукаць адказы ў святле Божага Слова. Вялікі дзякуй усім тым, хто падпісаны на гэты канал, хто з'яўляецца спонсарам гэтага канала, за тое, што клапоціцеся, каб гэты канал мог развівацца і фінансава падтрымоўваеце. Вялікі ўсім дзякуй. Дзякуй таксама за каментары. І хто яшчэ не падпісаўся, зрабіце гэта прама цяпер, бо да канца года трэба зрабіць так, каб на гэтым канале было больш 10 000 падпісчыкаў. Ну, колькі ж можна ўжо ісці да гэтага пэўнага этапа. Гэта важна таксама для развіцця канала. І вось пра знакі. Ведаеце, у Бібліі, у Евангеліі паводле святого Лукі ў 21 раздзеле чытаем такія прадказанні, прароцтвы. Раздзел 21, верш 11. Христос кажа: «Паўстане народ на народ і каралеўства на каралеўства. Будуць вялікія землятрусы, а месцамі голад і мор, і жахлівыя з'явы, і вялікія знакі з неба». А ў вершах 25-26 таксама Сын Божы кажа: «І будуць знакі на сонцы і месяцы, і зорках, а на зямлі спалох народаў, і замяшанне ад гулу марскога хвалявання. Людзі будуць млець ад страху і ад чакання таго, што прыйдзе на свет, бо захістаюцца моцы нябесныя». Калі бачым шмат таго новага, што дзеецца ў свеце, што адбываецца, сапраўды міжволі той, хто ведае вось гэтыя прароцтвы, задае сабе пытанне: а ці можа гэта не той час, калі знакі здзяйсняюцца? Бо вельмі шмат адбываецца розных падзей, якія складана патлумачыць. І я таксама атрымаў такое пытанне ад кагосьці з вас, гледачоў, каб я патлумачыў, а што вось кажа Біблія па поводу антыхрыста. А таму таксама пра антыхрыста будзе сёння, але па парадку. Ведаеце, ведаючы вось прароцтвы Хрыста, якія мы прачыталі, і іншыя, якія ёсць у святым пісанні, усё тое, што ў свеце адбываецца, яно не здзіўляе нас. Мяне асабіста не можа здзіўляць таксама тое праяўленне зла, за якім назіраем мы. І тое зло, якое дзеецца ў Беларусі, але таксама ва ўсім свеце. Мяне, як святара, таксама не здзіўляе тое, што сёння фальш называюць праўдай. Здраду прынцыпам называюць служэннем на карысць міру ў свеце. Прыстасоўніцтва клопатам пра дабро іншых, а сваё прымітыўнае раўнадушша да болю бліжніх высокадухоўным жыццём, засяроджаным на незямных справах. У свеце ўсё перакруцілася, і вось таксама з галавы на ногі акрэсліваецца рэчаіснасць вось такім чынам. Але гэта ўсё, пра што мы кажам, яно такім ці іншым чынам яно прадказана ў Пісанні. Гэта не здзіўляе, гэта ўсё як бы, ёсць прадказальным. Мяне здзіўляе іншае. А менавіта, як магчыма, каб тыя, каму самім Богам прадвызначана ў грамадстве выконваць ролю маральнага аўтарытэту, не спраўляліся са сваёй місіяй. А я перакананы, што гэтае заданне выконваць ролю маральнага аўтарытэту спачывае на цэрквах. Маю я такое перакананне. Вось і ўсё. Ці я памыляюся? Я не думаю. Безумоўна, я разумею, што цэрквы
гэта не толькі выключнае адлюстраванне Бога ў гэтым свеце і праяўленне дзейнасці Хрыста сярод людзей. Цэрквы гэта таксама людзі, якія нібы найлепш ведаюць навучанне Божае, але ж таксама з'яўляюцца слабымі людзьмі і ад людзей шмат не патрабуецца. Гэта я ведаю. Але разам з тым, разумеючы таксама і тыя словы, якія казаў Хрыстос, кіруючы кніжнікам і фарысеям, якія таксама найлепш ведалі Пісанне. Ён казаў: «Усё, што яны кажуць вам захоўваць, захоўвайце і рабіце, а паводле ўчынкаў іхніх не рабіце». Гэта з Евангелія паводле святога Матфея, раздзел 23, верш 3. І вось, параўноўваючы часы Хрыста з нашымі часамі, прыходзіш да такіх высноваў, што за часоў Ісуса вучоныя ў Пісанні, хоць самі і былі далёкія выканання наказаў Божых, аднак яны навучалі бяспынна, яны прапаведавалі, яны мелі сфармуляванае вучэнне адносна ўсіх вось праблемаў. Але у нас жа праблема, як у Беларусі, ёсць у тым, што цэрквы ў Беларусі збольшага у публічнай прасторы маўчаць. Можа, у касцёлах дзесьці хтосьці ў касцёлах, у цэрквах, у дамах малітвы, можа, дзесьці хтосьці і навучае. Але вось у публічнай прасторы мы можам канстатаваць, што назіраем маўчанне цэркваў. Ведаеце, і найгоршае з тое, што часам вернікі і грамадства, супольнасць кіруе гэтыя пытанні да цэркваў, каб адказалі вось маральныя аўтарытэты, навучылі, як яно трэба сябе паводзіць, як трэба ацаніць, а ў адказ чуем толькі цішыню. Вось гэта таксама кепска. Пра што я наогул гавару, пра якое-то маўчанне? Ведаеце, тысячы людзей незаконна сядзяць у турмах, цэрквы маўчаць. Людзей катуюць у турмах, цэрквы маўчаць. Пераследуюць духавенства і зачыняюць некаторыя цэрквы, як будынкі, святыні. Так, напрыклад, як мела месца з царквой у Мінску новае жыццё. Іх зачынілі за іхную пазіцыю, за іхную сумленнасць. І вось у гэтай сітуацыі таксама іншыя цэрквы маўчаць. Ствараецца новы праект закону аб унутраных войсках Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусі, прычым закон гэта, вось, які фактычна дазволіць прымяненне зброі супраць жанчын, людзей з інваліднасцю і непаўналетніх у любых канфліктных сітуацыях у нашым грамадстве. Цэрквы ізноў маўчаць, бо, вядома, легалізацыя беспакараннага і неабаснаванага забойства ўсіх любых катэгорый грамадства, гэта ж, вядома, палітыка, гэта ж не справа цэркваў, а таму навошта гаварыць? Бачыце, пра забойства людзей гаворыцца, узаконенае забойства. Узаконеныя, але незаконныя. Цэрквы і тут не займаюць ніякай пазіцыі, як бы не ведаюць, што гэта адбываецца. І, ведаеце, такое маўчанне цэркваў міжволі нагадвае мне асабіста вобраз біблейскага антыхрыста. Вось так вось узгадваю я, як маўчанне сустракаю з боку маральных аўтарытэтаў, з боку тых, хто павінен выказвацца, а чую маўчанне. Вось тады я узгадваю пра антыхрыста. І за гэтым пра антыхрыста узгадвае евангеліст Ян у раздзеле 13, пра яго як той нібы звер, які рычыць. Чаму так? Чаму такія вось атаясамліванні гэтых карцінаў? Ведаеце, бо
сёння, калі сапраўды чуем, як гучна крычыць зло, а заразам назіраем за разгубленым маўчаннем прапаведнікаў, я за гэтым маўчаннем бачу самого антыхрыста. Ён радуецца гэтаму маўчанню. Бо за гэтым маўчаннем цэркваў ідзе ціхае згасанне любві да праўды Евангелля і згасанне любві да чалавека, які церпіць боль, да церпячага чалавека. І гэтага чалавека ніхто не заўважае і не бароніць. І тут нагадаю словы філосафа Емануїла Канта, да якіх прыбегаў папа Бенедыкт XVI у энцыкліцы «Спе Сальве» у раздзеле 19. Ён, пішучы пра надзею, гэта была другая ягоная энцыкліка падчас пантыфікату, ён пісаў так: «А як калі-небудзь хрысціянству наканавана будзе страціць годнасць любві, то антыпатыя і агіда да яго, хрысціянства, стануць пануючым спосабам мыслення, і антыхрыст пачне сваё меркавана заснаванае на страху і своекарыслівасці нядоўгае кіраванне». Вельмі глыбокая думка Емануїла Канта. Нездарма ж папа Бенедыкт цытаваў яго. І сапраўды тут вельмі важнае фундаментальнае слово – гэта годнасць любві. І гэтую годнасць любві нібыта сёння праз маўчанне губляюць таксама цэрквы. Бо той, хто любіць, той маўчаць не можа. І за гэтым ідзе таксама іншая праблема. За гэтым маўчаннем пачынаецца таксама брудная палітыка. Ведаеце, я разумею ўсё, але я не разумею, як можна са страху ўласнай карыслівасці згубіць гэту годнасць любві. Я не разумею, як радасць прапаведавання можна змяніць на раўнадушша маўчання. І тут пачынаецца брудная палітыка, якую, на жаль, часам робяць цэрквы. Я супраць таго, каб касцёлы, цэрквы займаліся палітыкай. Але, на жаль, мы гэта бачым, што часам гэта адбываецца. Адбываецца гэта тады, калі гаворыцца пра праблемы тысячы мігрантаў у Беларусі і змоўчваецца пра дзесяткі тысячаў вязняў, палітычных вязняў у нашай краіне. Тых людзей, замоўчваюцца праблемы тых людзей, якія церпяць невінавата за кратамі. Прапаведуецца права на існаванне кожнай канфесіі, і дзесяткамі гадоў пакідаецца без утварэння адпаведнай структуры на чале з біскупам грэка-каталіцкая царква у Беларусі. Нібыта гаворыцца аб тым, што ўсе маюць права на існаванне, але чамусьці грэка-каталіцкая царква не мае права на свайго біскупа, а каб мела права, ужо б даўно гэтага біскупа мела. Праводзяцца круглыя сталы у гонар новых выданняў Бібліі. Дарэчы, не так даўно у Мінску адбылася такая падзея ў нацыянальнай бібліятэцы. І там былі прадстаўнікі розных канфесій, былі таксама і католікі. І гэта праводзіцца, гэта бачыцца, але заразам не заўважаюцца масавыя звальненні з працы тысячы людзей па ўсёй Беларусі па палітычных матывах. Гэта
Ну, затое дазваляюць, што людзі хацелі крыху больш годнага жыцця. І вось у такім падыходзе, я думаю, што антыхрыст пацірае рукі і радуецца такім знакам. Знакам сімвалічным, прагматычным, наскрозь прадуманым, але без малейшых кропляў любві. Вось годнасць любві, пра якую згадываў Бенедыкт у энцыкліцы, яна недзе знікае за ўсім гэтым. Ну, а калі знікае годнасць любві, як казаў Імануіл Кант, пачынае дзейнічаць антыхрыст. Вось такія знакі. Сябры, пакідайце свае каментары, дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках, што вы думаеце па гэтаму поводу пра маўчанне цэркваў, ці можа я памыляюся, ці можа вы ўсё ж такі чуеце яснае навучанне цэркваў, можа гэта я не магу пачуць. Вось, падпісвайцеся на канал. З намі Праўда і Бог. Жыве Беларусь. З Богам. Да новых спатканняў. Надзеі не губляйце. Праўда пераможа, дабро пераможа.